Слава Христу, прывітанне. Так атрымалася, што ніякае слова я не запісаў на важнейшую урачыстасць паслання Святога Духа, таму рашыў падзяліцца з вамі адной думкай адносна Святога Духа. Пан Езус падчас адной са сваіх развітальных моваў, пра што кажа нам евангеліст Ян, ён гаворыць такія словы: «Не пакіну вас сіротамі, прыйду да вас». І ёсць розныя каментары і тлумачэнні гэтых словаў. Некаторыя кажуць, што Гасподзь наш кажа пра самога сябе. Мова ідзе пра Хрыста. Гэта значыць, што я з вамі зараз развітваюся, прыйду да вас ужо ў васкрослым. Некаторыя кажуць, што это прадказанне многіх аб'яўленняў, которые будуць. Нехта кажа, што это ўвогуле другі прыход Хрыста. Але ёсць меркаванні, і яны даволі распаўсюджаныя, што ідзе размова пра Святога Духа. Я асабіста такога меркавання трымаюся, таму што неяк не надта мне пасуе, што Езус развітваецца з вучнямі і кажа: «Я прыйду да вас і зноў не пакіну сіротамі». Не надта пасуе, што это пра васкрасенне, таму што пасля Хрыстос ізноў адыдзе, пасля васкрасення. І нават якімі б ні былі гэтыя аб'яўленні, ўсё адно Хрыстос адыходзіць. Таму для мяне найбольш пасуе, а гэта не толькі мая думка і многіх тэолагаў, што ідзе размова пра Святога Духа, который прыйдзе і застанецца, і не будзе ўжо адыходзіць. І я такой версіі трымаюся, і мяне асабіста зачапіла, што ў мяне нават другіх думак не было, што гэта хто-небудзь акрамя Святога Духа. Я толькі такой версіі адразу трымаюся. І што мяне асабіста зачапіла? Што пан Езус кажа гэтымі словамі, што без Духа Святога мы як сіроты. Вось у гэтым моманце, калі ён пакідае вучняў, ён іх пакіне, яны застаюцца без прысутнасці Хрыста, і не атрымаўшы Святога Духа, мы як сіроты. Інакш кажучы, вось жывучы ў нашыя часы, будучы людзьмі веруючымі, пабожнымі, традыцыйнымі, набажнымі, але не прымаючы Святога Духа, мы як сіроты. Шчыра кажучы, мяне гэтая фраза так зачапіла, што я ўжо некалькі дзён з ёй хажу. Я ж урэшце дазрэў, каб нешта такое запісаць. І прабую разважаць, чаму? Чаму такое слово ўжывае Гасподзь? У Новым Завеце толькі 2 разы ўжываецца гэтае слово «сіроты». Чаму так моцна Гасподзь паказвае нам ролю Святога Духа? Што характэрнае сіротам? Канешне, усе сіроты розныя, і я якраз такі меў вопыт служэння у прыюце. Я сустракаўся з дзяцьмі-сіротамі. Я не спецыяліст, таму і блізка нават не хачу усіх сіротараў раўняць і ставіць пад адну марку. Але што характэрна для сіротаў? Тое, што дзецям не хапае нечага базавага, нечага фундаментальнага. І гэта дзецям не хапае любві. Гэта вельмі адчуваецца у такіх месцах, як дома-інтэрнат альбо прыют. Дзеці да цябе ліпнуць, дзеці прывыкаюць да цябе, дзеці вельмі балюча ўспрымаюць, што ты павінен быў прыйсці, а не прыйшоў. І сіроты маюць такую рану, што яны не атрымалі ад бацькоў таго, што ёсць фундаментальнае. Гэта клопат, гэта любоў. І ў гэтым ключы я прабую разважаць, што мы без Духа Святога мы як такія сіроты. Мы не атрымліваем таго, што на самой справе базавае. Не атрымліваем таго, з чаго на самой справе ўсё пачынаецца і што нас корміць. Без Духа Святога малітва, яна становіцца проста, як па мне, нечым пустым,
нечым, што нас не ажыўляе, проста нейкай фармальнасцю, альбо такім праяўленнем эгаізма, дзе людзі проста ад Бога нечага патрабуюць. Малітва тады не становіцца без Духа Святога такой жывой сустрэчай з Богам, сэрцам да сэрца. Малітва нас не натхняе, не корміць. Калі я заахвочваю людзей чытаць святое Пісанне, то часам сам здзіўляюся. Людзі пачынаюць чытаць, але ўсё адно это нешта не тое. Чаму не тое? Таму што без Духа Святога святое Пісанне становіцца проста ведамі. Рэлігійнымі, пабожнымі ведамі. Да, яны новыя. Асабліва, калі мы не чыталі, это новыя, это цікавыя веды. Можна шмат разважаць, можна шмат філасофстваваць, але ўсё адно это не тое. І Пісанне раней ці пазней перастае карміць без Святога Духа. Таму што не ўключаецца нешта базавае, не ўключаецца. Тое, што дае жыццё, тое, што насычае, тое, што нас корміць. І вось гэта першая рыса, так спрабую разважаць, Гасподзь жа нідзе не тлумачыць, чаму ён ужыў гэтыя акрэсленні. Але так разважаю, што без Духа Святога мы як сіроты, гэта значыць, што ў нас няма нечага базавага. Другая думка, чаму Христос мог бы ўжыць вось такое параўнанне сур'ёзнае, што характэрнае для сіротаў. Я розных бачыў дзяцей, сіротаў, і тыя, которые павырасталі, але адна ёсць такая рыса, вельмі характэрная для дзяцей, которые выраслі без бацькоў. Яны не навучаныя. Это нормально, калі дзеці ад бацькоў вучацца. Дзяўчынка прыходзіць да мамы, і мама ёй паказвае, што яна павінна рабіць, там нейкія працы, абавязкі, такія дзявочыя, жаночыя. Мама нешта тлумачыць там пра справы эмацыйныя. Так вот, па-дзявочы. Калі хлопец прыходзіць да бацькі, да таты, ён вучыцца працаваць фізічна, нейкай адказнасці, ён вучыцца праявіць характар, пастаяць за сябе, часам здачы даць. І гэта нармальна, да, дзеці вучацца ад бацькоў. І гэта нармальны працэс, што мы ўвогуле нечаму вучымся. Дык вось, калі няма Святога Духа, мы сіротамі становімся ў тым сэнсе, што мы нічому не вучымся. Жыццё духоўнае, яно развівае нас, это дынаміка. Мы, пазнаючы Святога Духа, мы атрымліваем ад Господа нейкі вопыт. Калі мы Духа Святога не ведаем, мы нічому не вучымся. І тое, што людзі, мы часам кажам, навучыліся людзі маліцца. У якім сэнсе навучыліся маліцца? Тое, што навучыліся па малітоўніку чытаць вось этой завучанай фразы, цяжка сказаць, што это навучыліся маліцца. Калі навучыліся жагнацца там злева направа ці права налева, рабіць знак крыжа, біць паклоны, станавіцца на калена роўненька, я б не сказаў бы, што гэта навучылі маліцца. Навучыліся маліцца. І таму, для мяне тое, што Дух Святы, ён вучыць нас нечаму. Мы прыдбалі нейкі вопыт, мы зразумелі, мы распазнаём характар Святога Духа. У нейкай ступені аддалёна адчуваем голас ягоны. Мы насцярожваемся, атрымліваем нейкае там распазнанне духаў, ёсць такі дар. Насцярожваемся, калі нешта варожае. І той вопыт такі духоўны, который нам пераказвае Святы Дух. Я не магу шматлікімі рэчамі пахвастацца, што я ад нечаму там навучыўся ад Святога Духа, хаця, напэўна, нейкі мінімальны вопыт ёсць. Але таксама я сустракаў людзей і бачыў, што Дух Святы праз іх дзейнічае, і праз іх вопыт я таксама вучыўся. Не абавязкова Дух Святы будзе нас напрамую вучыць, часам вучыць праз іншых. Цэлае пакаленне хрысціянаў вучыліся праз асабісты кантакт са Святым Духам, з Господам, але таксама вучыліся праз тое, што іх вучылі апосталы. Але вось гэты працэс, ён ідзе.
То есть сирота частенька не ў абіду сіротам. Я бачыў сіротаў, которые сапраўды выраслі дарослымі, класнымі людзьмі, адказнымі. Такіх я бачыў. Але ў большасці сіроты яны часта не ўмеюць элементарных рэчаў. Яны не даюць рады ў гэтым жыцці, бо ім ніхто не перадаў вопыт. Дык вось, калі мы не пазнаём Святога Духа, калі мы закрытыя на Святога Духа, мы можам быць людзьмі рэлігійнымі, традыцыйнымі, правільнымі, нават сумленнымі, але мы нічому не вучымся. І ў гэтым плане мы сіроты. Мы не здольныя, як бы так, здарова, адэкватна прайсці праз гэтае жыццё, бо мы нічому тады не вучымся. І для мяне вось гэтае параўнанне, оно вельмі глыбокае. Паўтаруся, я суткамі хожу і думаю пра тое, наколькі Святы Дух неабходны, што без яго мы сапраўды сіроты.